Гэта мора спакою, месца, дзе ўпершыню ступіла нага чалавека на месяц. А гэта штат Арызона, ЗША. Калі б гэтыя здымкі не былі пазначаны, было б амаль немагчыма адрозніць іх. Кожны кратар супадае дакладна як па памеры, так і па месцазнаходжанні. Гэта не нейкі дзіўны падман і не натуральная з'ява. Гэта месца было старанна створана НАСА, каб выглядаць у дакладнасці, як паверхня месяца. З дапамогай выбухаў гэта звычайнае поле імгненна ператварылі ў самае падобнае да месяца месца на зямлі. У наш час кратары ў асноўным адноўлены прыродай. Але навошта НАСА стварыла гэта? І што яны тут рабілі? Мы змадэлявалі ўсё, каб зразумець неверагодныя намаганні, якія НАСА прыклала, каб адправіць чалавека на месяц. У канцы 60-х НАСА набліжалася да свайго першага палёту на месяц. Але паўставала пытанне, што рабіць, калі астранаўты даляцяць туды. На той час было вядома вельмі мала пра паходжанне месяца і склад яго паверхні. Найбольш дэталёвыя здымкі, што ў нас былі, паходзілі са спадарожніка Lunar Orbiter, але іх разрозненне складала ўсяго каля 2 метраў. З такімі здымкамі можна было разглядзець толькі самыя буйныя кратары, пакуль дробныя дэталі паверхні заставаліся невядомымі. А калі НАСА рыхтаваліся адправіць чалавека на месяц, яны зразумелі, што вывучэнне мясцовых скал, кратараў і матэрыялаў магло даць нам шмат ведаў пра паходжанне як самого месяца, так і зямлі. Праблема была ў тым, што час, які астранаўты маглі правесці на месяцы, быў строга абмежаваны, таму галоўным было максімальна выкарыстоўваць яго для навуковых даследаванняў. Вось тут і з'явіўся Сіндер Лейк. Перш чым зрабіць першы крок на месяцы, астранаўты павінны былі стаць экспертамі ў галіне геалогіі. Яны мусілі навучыцца вызначаць узрост кратараў, проста паглядзеўшы на іх. Таксама трэба было падрабязна апісваць пароды і матэрыялы, пакуль яны рухаліся па месяцовай паверхні. Для навучання астранаўтаў НАСА вырашыла ўзнавіць паверхню месяца ў гэтым полі каля горада Флагстаф, штат Арызона. Гэтае месца было побач з былым вулканам, і яго паверхня была пакрыта вулканічным жвірам, які НАСА палічыла падобным да матэрыялу, што будзе на паверхні месяца. Але стварэнне палігона для пасадкі місіі Апалон у маштабе 1:1 было непростым заданнем. Каб ператварыць гэтае поле ў паверхню месяца, каманда ў Арызоне выкарыстала дакладна дынаміт. НАСА не толькі імкнулася ўзнавіць дакладны памер і месца кожнага кратара, але і хацела паўтарыць іх розны ўзрост. Выкарыстоўваючы фотаздымкі Lunar Orbiter, НАСА магло вызначыць адносны ўзрост кратараў з дапамогай прынцыпу суперпазіцыі. Згодна з ім, маладыя кратары заўсёды будуць наўзверх старых. То бок, калі метэарыт трапляе ў ўжо існуючы кратар, ён разбурае яго край і стварае новы кругавы след на паверхні. Калі паглядзець на гэты набор кратараў, можна лёгка заўважыць, што спачатку ўтварыўся вялікі, а меншыя з'явіліся пазней. Каб узнавіць розныя ўзроставыя катэгорыі кратараў, каманда НАСА ў Арызоне адзначыла ўсе 143 кратары і падзяліла іх на 3 групы: новыя, сярэдняга ўзросту і старыя. Для кожнага з іх дакладна вызначалі колькасць выбухоўкі, каб атрымаць патрэбныя памеры, і ўзрывалі ў пэўнай паслядоўнасці ад старых да больш сучасных. Вынік быў уражлівы. У адзін момант гэтае звычайнае поле ў Арызоне ператварылася ў надзвычай дакладную мадэль месца пасадкі місіі Апалон. Але што НАСА далей рабіць на гэтым месцы? Адной з першых праблем, якую мусілі пераадолець астранаўты падчас пасадкі на месяц, высветліць сваё дакладнае месцазнаходжанне. Хоць НАСА і абрала пляцоўку для пасадкі, фактычнае месца прызямлення магло знаходзіцца дзе заўгодна ў радыусе 5 кіламетраў у межах запланаванага пункта. Не ведаючы, дзе яны здзейснілі пасадку, НАСА не магло б накіроўваць астранаўтаў да найбольш цікавых кратараў або адсочваць, куды яны пайшлі. Таму у НАСА з'явілася пытанне, ці змаглі б астранаўты дакладна вызначыць сваё месцазнаходжанне, толькі параўноўваючы выгляд з модуля з мапай паверхні. І вось тут Сіндер Лейк вельмі прыдалося. На палігоне ў выпадковым месцы размясцілі макет месяцовага модуля, і 28 удзельнікаў эксперыменту атрымалі па 30 хвілін кожны ўнутры, каб пазначыць, дзе яны знаходзяцца. Значная частка ўдзельнікаў былі геолагамі, іншыя матэматыкі, геадэзісты і яшчэ шмат людзей з рознымі спецыяльнасцямі. Нават для дасведчаных спецыялістаў гэта апынулася вельмі складаным выпрабаваннем. Калі паглядзець зверху, зразумець геаграфію мясцовасці значна лягчэй. Але непасрэдна на паверхні складана выкарыстоўваць кратары і камяні як арыенціры. Больш за тое, на месяцы адсутнічае атмасфера, таму няма эфекту паветранай смугі, як на зямлі.
Праз гэта губляецца адчуванне глыбіні, і аддалёныя аб'екты выглядаюць гэтак жа выразна, як і блізкія. Вялікі камень, які знаходзіцца далёка, лёгка прыняць за маленькі, што стаіць побач. Нават у НАСА не ведалі, як лепш падысці да гэтай праблемы, але спадзяваліся, што выпрабаванне падкажа аптымальную стратэгію. Кожны ўдзельнік атрымліваў сапраўдны спадарожнікавы здымак паверхні месяца і меў 30 хвілін, каб адзначыць месца, дзе ён знаходзіўся. Калі за гэты час яны не маглі дакладна вызначыць сваю пазіцыю, ім выдаваліся ўсё больш дэталёвыя мапы, паступова скарачаючы зону пошуку да 1,64 часткі кіламетра. Калі праз 4 гадзіны ўдзельнік усё яшчэ не мог дакладна адказаць, ён праваліў тэст. Вынікі эксперыменту былі цікавыя. З 28 удзельнікаў толькі 6 чалавек змаглі знайсці сваё месца з дапамогай першай мапы распазнаваннем 1 кіламетр. 12 чалавек зрабілі гэта на другой мапе, 8 чалавек на трэцяй, адзін зразумеў, дзе знаходзіцца толькі на чацвёртай мапе, і адзін не прайшоў тэст. Але які метад быў найлепшым? Падчас эксперыменту удзельнікі пачалі шукаць розныя арыенціры, пары кратараў, вялікія групы ці ланцужкі кратараў. Вам можа здацца, што ланцужкі кратараў будуць больш прыкметнымі і дапамогуць хутчэй арыентавацца. Аднак ніводны з 28 удзельнікаў не здолеў знайсці сваё месцазнаходжанне праз гэты метад. Тыя, хто спачатку спрабаваў так арыентавацца, у выніку пераходзілі на іншыя метады. Безумоўна, найлепшыя вынікі даў метад пошуку пар кратараў. Але чаму менавіта ён? НАСА прыйшло да высновы, што запомніць форму дзвюх кратараў значна прасцей, чым уявіць складаную групу кратараў. Ключавым момантам для большасці ўдзельнікаў было знаходжанне гэтай канкрэтнай пары кратараў. Нягледзячы, што многія ўдзельнікі правалілі першыя спробы, НАСА было ўпэўнена, што з большай колькасцю падрыхтоўкі і падрабязнымі ведамі пра мясцовасць астранаўты змаглі б даволі хутка арыентавацца. Але калі прыйдзе час выходзіць на паверхню месяца, ім трэба будзе ведаць, што шукаць. У рэшце рэшт, месяц быў месцам цалкам некранутым чалавецтвам, і астранаўты былі вачамі і рукамі навукоўцаў на зямлі. У Сіндэр-Лейк геолагі пачалі навучаць астранаўтаў распазнаваць пэўныя тыпы парод і збіраць пробы. Яны праходзілі палявыя трэніроўкі, падчас якіх апісывалі па радыё тое, што бачылі камандзе навукоўцаў. Падчас гэтых трэніровак НАСА зразумела, што аднаго радыё было недастаткова. Без відэакантролю было вельмі складана зразумець, што менавіта робяць астранаўты і дзе яны знаходзяцца. Таму так з'явілася ідэя трансляцыі відэа. Гэты метад значна спрасціў узаемадзеянне НАСА і астранаўтаў, і дзякуючы гэтаму адкрыццю НАСА вырашыла праводзіць трансляцыі кожнай місіі на месяц. Астранаўты працягвалі трэніроўкі ў Сіндэр-Лейк да самага завяршэння праграмы «Апалон». У выніку падчас усіх місій яны прывезлі на зямлю больш за 380 кілаграмаў грунту з 6 розных рэгіёнаў месяца. Кожная проба захоўвалася ў асобным герметычным кантэйнеры, што дазваляе навукоўцам даследаваць некранутыя ўзоры з месяца і сёння. І ўсё гэта стала магчымым дзякуючы маленькаму кратарнаму полю ў Арызоне. Пераклад і агучка ад канала «Простыя словы».